Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – добры пачатак. Добры пачатак – любая размова пра служэнне. Думаеш пра служэнне людзям, заўсёды думаеш пра сябе, пра свае адносіны з Богам. Жадаю, сябры, каб мы часцей прапампоўвалі сваё хрысціянства, сінхранізавалі свой розум з Пісаннем, стаялі на плячах тых, у каго ёсць досвед і поспех служэння. Я веру, што ў Бога ёсць дровы для нашага сардэчнага вогнішча. Гутарка пра служэнне – гэта гутарка пра дзеянні Бога і дзеянні чалавека. Дык вось, дзеянняў Бога заўсёды больш. Ён пачынае тады, калі мы яшчэ не думаем прыступаць. Ён завяршае тады, калі нас ужо няма. Я жадаю пагаварыць пра змены, якія мы чакаем у сваім жыцці і жыцці іншых людзей. Я перакананы, што вера – пачатак зменаў. Вера маёй бабулі наблізіла мяне да Бога і царквы. У мяне няма сумневу, што свету, якому балюча, патрэбныя жывыя вернікі. У практычнага хрысціянства вялікі ўплыў. Малітвы, словы, стаўленне, пачуццё гумару – усё гэта закранае сэрца. А яшчэ Богу патрэбныя людзі з бачаннем, якое апярэджвае свой час. Кожны беларус ведае імя першага беларускага кнігадрукара Францыска Скарыну. Ён нарадзіўся ў Полацку, атрымаў выдатную адукацыю, стаў доктарам філасофіі і доктарам медыцыны. Для гэтага яму прыйшлося вывучыць лацінскую мову. Адукацыя па ўсёй Еўропе вялася на гэтай мове. У памяць пра гэта квартал вакол Сарбоны парыжскага універсітэта названы лацінскім. На той момант у нашай краіне не было ВНУ, яму прыйшлося ехаць у Кракаў. З гэтага горада і пачалася яго вучонасць. Але ён быў рознабаковым чалавекам. Сам зрабіў пераклад біблейскіх кнігаў, прыдумаў шрыфты, у кнігах выкарыстоўваў крыптапартрэты, твары біблейскіх герояў на гравюрах былі тварамі сучаснікаў Скарыны. Ён увёў фаліяцыю, нумарацыю кніжных блокаў. Скарына ўваходзіў у першую камісію па падрыхтоўцы першай рэдакцыі статута ВКЛ, а яшчэ наш суайчыннік першы ў Цэнтральнай Еўропе вырошчваў цытрусавыя, апельсіны і лімоны. У Кракаўскім універсітэце вісіць Скарыне памятная дошка, а в Падуанскім універсітэце яго партрэт. Яго прадмовы і пасляслоўі да біблейскіх кнігаў захопліваюць сваёй прастатой і глыбінёй. Біблія – дзіўная рака, пісаў ён, і такая мелкая, што ягня перайсці можа, і такая глыбокая, што слон пераплываць павінен. У гэтай кнізе ўсёй мудрасці пачатак і канец. Праз яе Бог усемагутны пазнаецца, у ёй усе лекі для душы і цела. Так, пераклад Скарыны не стаў кананічным. Яго не прызналі ні праваслаўная, ні каталіцкая цэрквы. Але важна, што Францыск Скарына пачаў праект пад назвай «Зробім Біблію даступнай усім». Менавіта гэта кніга нараджае ў нашых сэрцах веру, якая з'яўляецца рухавіком зменаў. Сёння навукоўцы і хрысціяне задаюцца пытаннем, ці патрэбныя хрысціянскай цывілізацыі хрысціянскія каштоўнасці. Мы з вамі павінныя адказаць «так». Больш таго, нам неабходна ўзнімаць хрысціянства на новы ўзровень служэння грамадству. Ні прэса, ні тэлебачанне, ні радыё, ні інтэрнэт не могуць прапанаваць рашэнні праблемаў. Абмяркоўваюць – так, вырашаюць – не. Ведаеце чаму? Таму што там, дзе няма хрысціянскага сэрца, няма зменаў. «Дабрадзеі маі, што мне рабіць, каб уратавацца?» – запытваўся ахоўнік цямніцы. А Павел і Сіла сказалі: «Веруй у Господа Ісуса Христа, і ўратуешся ты і ўвесь дом твой».
і абвясцілі слова Гасподняе яму і ўсім, хто быў у доме яго. Другое. Бог – крыніца зменаў. Нядаўна я з сябрам сустрэў адну знаёмую нам жанчыну. Яна сказала, што назірае за тым, што мы робім у горадзе. І яна спытала: «Адкажыце, адкуль у вас ідэі і як у вас усё так атрымліваецца?» Адказ быў простым. Бог – наша крыніца ідэяў, пачатак і працяг дзеянняў. З ім не бывае жыццёвай і творчай пустэчы. У кнізе «Адкрыццё» мы чытаем: «Я ёсць альфа і омега, пачатак і канец, першы і апошні». Усё, што злучана з Богам, для мяне нагода заставацца аптымістам. Бог дзейнічаў раней, паказаў пальцам на вучняў, і яны панеслі яго вучэнне. Ён дзейнічае і сёння. Мы выкарыстоўваем лепшыя і больш хуткасныя сродкі для пропаведзі Евангеля. Мы, веруючыя людзі, у лепшым становішчы, таму што кола гісторыя, якое круціць Бог, не змяняе галоўнага – Бога мілаты і яго слова мілаты. Бо для Господа адзін дзень як 1000 гадоў, і 1000 гадоў як адзін дзень, піша апостал Пётр. Бог нязменны. У яго няма катэгорый учора і заўтра, у яго ёсць цяпер. У Бога вечнае цяпер, а таму яго словы ва ўсякі час і ўсякаму пакаленню кіраўніцтва да дзеяння. Вось чаму трэцяе. Біблія – гэта праграма зменаў. Сёння менавіта Біблія павінна стаць асновай для жыцця і служэння. Давайце да яе і звернемся. Евангелія паводле Лукі, 2 раздзел, 41 па 52 вершы. Кожны год бацькі ягоныя хадзілі ў Іерусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, прыйшлі яны таксама, як звычайна, ў Іерусалім на свята. Калі ж пасля заканчэння дзён свята вярталіся, застаўся хлопчык Ісус у Іерусаліме. І не заўважылі таго Язэп і маці ягоная, але думалі, што ён ідзе з іншымі. Прайшоўшы ж дзённы шлях, пачалі шукаць яго сярод родзічаў і знаёмых, і, не знайшоўшы яго, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. Праз 3 дні знайшлі яго ў храме. Сядзеў сярод настаўнікаў, слухаў іх і распытваў іх. Усе, хто слухаў яго, здзіўляліся з розуму і адказаў ягоных, і, убачыўшы яго, здзівіліся. І маці ягоная сказала яму: «Дзіця, што ты зрабіў з намі? Вось бацька твой і я з вялікаю скрухаю шукалі цябе». Ён сказаў ім: «Навошта было вам шукаць мяне? Ці вы не ведалі, што я павінен быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі сказаных ім словаў. І ён пайшоў з імі і прыйшоў у Назарэт, і быў у паслушэнстве ім. І маці ягоная захоўвала ўсе словы гэтыя ў сэрцы сваім, а Ісус мацаваўся ў мудрасці і росце і ў любові у Бога і людзей. Габрэйскія сем'і былі часткай рэлігійнага жыцця краіны. У Ізраілі нітка Божай гісторыі злучала мінулае, сучаснае і будучае. Але Ісус, яшчэ не дасягнуўшы паўналецця 13 гадоў, здзіўляў сваімі паводзінамі. Няхай гэта біблейская гісторыя прымусіць і нас задумацца пра ўласныя змены і змены ў цэрквах. Ісус – прыклад ініцыятывы. Для жыхара Іерусаліма храм з месца малітвы для ўсіх народаў ператварыўся ў месца гандлю, абрадавасці. Падлетак Ісус убачыў у ім месца навучання. І ён не толькі там застаўся, але і там згубіўся. У 12-гадовым узросце можна прымаць сталыя рашэнні. Скажыце, а якія мы прыкладваем намаганні, каб дзеці і дарослыя захацелі застацца і згубіцца ў нашых цэрквах? Ісус – прыклад актыўнасці. Іосіф і Марыя збіліся з ног, шукаючы свайго сына. Калі яны дабраліся да храма, то ўбачылі яго сярод настаўнікаў. Паміж імі адбываўся дыялог. Мы чытаем, што Ісус слухаў, запытваўся, адказваў. Такая духоўная актыўнасць здзіўляе. Яе не хапае шматлікім дарослым людзям сёння. Што рабіць з Божай дапамогай, каб у нашых цэрквах адбываўся жывы і плённы дыялог паміж вернікамі? Ісус – прыклад росту. Усё жывое павінна расці. Дзеці растуць і выхоўваюцца,
але якімі? Евангеліст Лука пра Ісуса піша наступнае: «Яго любілі бацькі, любілі людзі, любіў Бог». Можа, карціна выглядае занадта ідэальнай? Ісус такі неверагодны падлетак, мара настаўніка, мара бацькоў. Маім дзецям далёка да яго, а ці не тут варта дадаць, як і мне? Ініцыятыва, актыўнасць, рост, а значыцца змены, канешне, у Божых руках. Што ж ён прапануе мне? Памятаць. Першае – вера, пачатак зменаў. Другое – Бог, крыніца зменаў. Трэцяе – Біблія, праграма зменаў. Няхай наша сённяшняя гутарка стане добрым пачаткам на шляху да сапраўдных пераменаў. Я хочу, Господи, похожей быть на Тебя, чтобы невзгоды все проходили не зря, чтоб шаг за шагом мне путь пройти к вечности. Даруй мне больше сил, терпенья и смелости, чтоб шаг за шагом мне путь пройти к вечности. Даруй мне больше сил, терпенья и смелости. Молитва пусть моя будет не о себе. Дай вспомнить первого, кто сделал злое мне. Как часто сердце очистить свое спешим, о врагах своих вспомним и замолчим. Жить, когда нет защиты Твоей. Молюсь я больше, и сила моя в Тебе. А когда рядом Ты, не страшна мне беда. Мой Искупитель, мой Бог и моя звезда. Оказалась я верной Твоей слугой. Ты приготовь меня к встрече, Господь. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.